Змилуйся над нами. Єсуса, милости. Змилуйся над нами. Иисуса, справедливости и любови скарбница, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, добрыни и любови полное, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, усецнотопливе Сердца Иисуса, с полноты якого мы все отримали, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, правоотвержных вышиня, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, терпимой и великой милосердности, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, щедре для всіх, хто до Тебе звертається, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, умилостивление за грехи наши, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, наполненное знемогами, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, с блаженствами нашими злученное, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, послухмяное аж до смерти, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, дивной великое, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, криниця всякого сотяшения, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, життя и воскрешение наше, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, супокой и поєднання наше, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, живая вера за грехи наши, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, збавление тих, хто на Тебе спадается, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, надежды тих, хто Тебе помирает, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, радость усіх святих, над нами. Езу тихий, покорный сердцем, Учини сердце наше, да Твоего подобными. Молимся. Усемогутний вечный Боже, вредно сердце имеющего Сына Своего, на хвалы первый прием складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, и даруй ему имя Сына Своего Иисуса Христа, яки с Тобой живе и владарь на веки вечные. Присвячення Христового найсвятішому серцю Ісуса. О Єзу, наймилейший Отпуститель роду людского, Глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць, і Табе належаць хочам. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу Найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога Сэрца Свайго. Валадаром нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатравным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адай Касцёлу бяспечную свабоду, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі, ад краю да краю, адзін узносіўся голас. Хвала Божаму Сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне. Яму хвала і пашана навекі. Амэн. Таямніцу сакрамента устаючы все, Рождество Твое, Боже, что нам разум не тушит, святое принесе, Богу вечному Тройцы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Отцу вечного життя, Духу, что от них походит, да Отцу вечного святла. Амэн. Молімся. Божа, у Найсвяцейшым Сакрамэнце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Памаліцца за памерлую Марыю Гарошчанку у 30 дзён пасля смерці, просячы для яе прабачэння ўсіх грахоў та вядзення яе да Божага Валадарства. На пачатку гэтай Эўхарыстыі перапросім Бога за нашы слабасці і зневагі. Спавядаюся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлаў і святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Святы Божа, Ты зрабіў сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі годным месцам прабывання Духа Святога. Праз заступніцтва беззаганнай Панны напоўні таксама і наша сэрцы Тваёй любоўю, каб мы сталі жывой святыняй Тваёй славы, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне першай кнігі Кронікаў. Пасля таго, як памёр Ёав, прыйшлі старэйшыя юдэйскія і пакланіліся каралю. Тады кароль пачаў слухаць іх. І пакінулі дом Пана, Бога айцоў іх, і пачалі служыць дрэвам і ідалам. І сышоў гнеў Божы на Юду і Ерузалем за гэтую правіну. І паслаў Пан да іх прарокаў, каб навярнуліся да Пана, і яны пераконвалі іх, але тыя не слухалі. Тады Дух Божы ахінуў Захарыя, сына святара Ёада, і ён устаў на ўзвышэнні перад народам і сказаў ім: Так кажа Бог, навошта вы пераступаеце наказы Пана? Не будзе вам шчасціць, бо вы пакінулі Пана, і Ён пакіне вас. Тады змовіліся супраць яго і каменавалі яго паводле загаду караля на дзядзінцы дома Пана. І не ўспомніў кароль Яаз дабрадзейства, якое ўчыніў яму Ёад, айцец Захарыі, і забіў сына яго. Паміраючы, Захарыя сказаў: Няхай бачыць Пан і няхай адпомсціць. У канцы года выступіла супраць Яасава войска сірыйскае, і ўвайшлі ў Юдэю і ў Ерузалем, і знішчылі ўсіх старэйшынаў народу, і ўсю здабычу паслалі каралю ў Дамаск. Хоць з невялікай колькасцю людзей прыходзіла сірыйскае войска, Пан даў у рукі ім вельмі магутнае войска, бо тыя пакінулі Пана, Бога айцоў сваіх. Так выканалі яны над Яасам прысуд, і адыходзячы, пакінулі яго ў цяжкіх хваробах, а слугі ягоныя змовіліся супраць яго, каб адпомсціць за кроў сына святара Ёада. І забілі яго на ложку ягоным, і ён памёр. Пахавалі яго ў горадзе Давіда, але не паклалі яго ў каралеўскіх грабніцах. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Навеки заховаю мою милосердность. Навеки заховаю мою милосердность. Я заключил заповедь с выбранным моим, присягу Давиду слузе моему. Навеки умоцую потомство твое, и трон твой установлю с поколения в поколение. Навеки заховаю мою милосердность. Навек заховаю для яго мою милосердность, и буде непохисным заповед мой с им. Установлю навеки яго потомство, и трон ягоны як ниви неба. Навеки заховаю мою милосердность. Калі сыны ягоныя пакінуць мой закон і не будуць паступаць паводле маіх наказаў, калі парушаць мае пастановы і запаведзяў маіх не захаваюць. Навеки заховаю мою милосердность. Покараю кінем іхняе беззаконне і ударю неправину іхнюю. Аднак не пазбаўлю яго міласэрнасці маёй і не ашукаю ў вернасці сваёй. Навеки заховаю мою милосердность. Алілуя, алілуя. Алілуя, Алілуя. Езус Хрыстус стаў бедным дзеля вас, каб вы ўзбагаціліся Ягоным убоствам. Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Матфея. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Ніхто не можа служыць двум гаспадарам, бо ці аднаго будзе ненавідзець, а другога любіць, ці аднаго будзе трымацца, а другім пагарджаць. Не можаце служыць Богу і мамоне. Таму кажу вам, не клапаціцеся аб жыцці вашым, што есці і што піць, ні аб целе вашым, што апрануцца. Ці ж душа ваша не большая за ежу, а цела за вопратку? Паглядзіце на птушак нябесных, і яны не сеюць, не жнуць, не збіраюць у засекі, і Ці Айцец ваш Нябесны корміць іх. Ці ж вы не нашмат лепшыя за іх? Ды і хто з вас, клапоцячыся, можа дадаць сабе росту хоць адзін локаць? І пра вопратку навошта клапоціцеся? Паглядзіце на лілеі палявыя, яны як растуць, не працуюць, не прадуць. Але кажу вам, што і Саламон ва ўсёй сваёй славе не апрануўся так, як адна з іх. Калі ж палявую траву, якая сёння ёсць, і заўтра будзе кінута ў печ, Бог так апранае, наколькі ж больш вас, малаверных. Таму не клапаціцеся і не кажыце, што нам есці, або што піць, або ў што апрануцца. Бо ўсяго гэтага шукаюць язычнікі, а Айцец жа ваш Нябесны ведае, што вы маеце патрэбу ва ўсім гэтым. Шукайце найперш валадарства Божага і справядлівасці Ягонай, а гэта ўсё дадасца вам. Таму не клапаціцеся аб заўтрашнім дні, бо заўтра само за сябе паклапоціцца, хопіць кожнаму дню свайго клопату. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Клопаты – гэта адна з, якую нельга адабраць нам. Клопаты штодзённае жаданне зрабіць гэты свет трошку лепшым для іншых, для сябе. Патрэбныя рэчы, добрыя, але яны адцягваюць нас вельмі часта ад таго, што больш істотнае. Я думаю, што не кожны, амаль што кожны здараўся з такой сітуацыяй, калі ў нашым жыцці мы абяцаем, вядзем духоўнае жыццё, абяцаем Богу малітву якуюсьці, стараемся маліцца, берем нейкія практыкі. І здараецца так, што нібы нічога не робіш. То тут, то там, там пайшоў, тут пайшоў, то зрабіў, магазин схадзіў, тут прыбраў, там прыбраў. Дзень прайшоў, а пра Бога ты нават не вспомніў. Так шмат робіш, чалавек пачынае, выдаецца, дробныя рэчы. Зрабіў і маеш час. Але адно за другое, за трэцяе, і гэтыя штодзённыя клопаты, яны адцягваюць нас ад малітвы. Не хочучы, не жадаючы. Нібы выдавалася, я абяцаў, я павінен спаўняць. Жадаю спаўняць малітву, не так, щоб мы уцікалі ад гэтай малітвы. Мы хочам маліцца, але то тут, то там, то зрабіў, той зрабіў. І час праляцеў. А ці была малітва, ці была памяць пра Бога? І такой падказкай на тое, як гэтаму супрацьстаяць, альбо інакш, як зрабіць так, каб у штодзённасці, у працы, нават у тых такіх штодзённых клопатах памятаць пра Бога, нам прыходзіць прыклад Марыі. Калі мы пачытаем Евангелие, то бачым, што у кожных такіх здарэннях, звязаных з Христом, там ёсць такія словы, а Марыя разважала гэта ў сваім сэрцы. А Марыя захоўвала гэта ў сваім сэрцы. Марыя сутыкалася з праяўленнем праз Хрыста ягонай боскай велічы, ягонай постаці, і захоўвала гэта ў сваім сэрцы. Як бы рабіла з свайго сэрца месца, у якім вось гэты, можна сказаць, адбіццё Божай постаці, адбіццё боскай прысутнасці заставалася ў ней, старалася для там яго захаваць. І пасля гэтае сэрца, напоўненае боскай прысутнасцю, яно змагло расквітнець. Адным з выяваў сэрца Марыі ёсць такая выява сэрца, прабітага мячамі, але вакол якога ёсць такі вельмі прыгожы вянец з ліп. Молімся за святы Касцёл, каб ён браў прыклад з беззаганнай маці у пакорным служэнні Богу і бліжнім. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за Выпрасіла для іх патрэбныя ласкі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб еднасці і згодзе паміж народамі, каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі спакой Хрыста напоўніў сэрцы ўсіх людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб пакліканых да святарскага і манаскага жыцця, каб яны былі сведкамі жывога Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія адпачываюць на канікулах, каб яны не былі пазбаўлены магчымасці сустракацца з Езусам Хрыстом у Эўхарыстыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках і апецы Маці Божай для Людмілы ў дзень нараджэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за супрацоўнікаў службы аховы здароўя, каб Пан Бог падтрымліваў іх у штодзённай працы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлую Марыю, каб Пан Бог дараваў ёй грахі і прыняў яе да свайго валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб Найсвяцейшая Панна Марыя вучыла нас перамагаць усё, што аддаляе нас ад Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, Маці Твайго Сына, з'яўляецца таксама і нашай Маці. Учыні, каб асаблівыя ласкі, якімі Ты адорваеш наш народ, дзякуючы яе заступніцтву, заахвочвалі нас да няспыннай падзякі і гатоўнасці служыць Табе з яшчэ большай адданасцю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Просім, прымі гэты хлеб і віно, нашыя дары. Плён працы рук людскіх і плады зямлі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Усё, што мы ад Цябе маем у жыцці, нашу радасць, боль, працу і любоў. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Добры Божа, прымі малітвы і дары, якія мы Табе прыносім, адзначаючы ўспамін Багародзіцы Марыі, і ў Тваёй міласэрнасці прыйдзі нам на дапамогу, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спаветна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, Святы Ойча, Усемагутны Вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, аддаючы пашану Найсвяцейшай Марыі заўсёды Дзеве. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы плод дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло, Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і ўзмёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, біскупам Юрыем, біскупам Аляксандрам і ўсім духавенствам. Памятай таксама, якія паснулі надзею на ўваскрасенне і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкавы супакой у дні нашы. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжнім знак супакою. Супакой Богу. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя. Пане, я не Сілы Духа Пана. Цела Хрыста. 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 Молімся. Міласэрны Божа, аддаючы пашану Маці Твайго Сына, мы прынялі сакрамэнт вечнага збаўлення. Просім Цябе, шчодра надзялі нас усімі патрэбнымі ласкамі, каб мы няспынна ўдасканальваліся ў хрысціянскіх цнотах, праз Хрыста Пана нашага. Людміла, віншуем вас сёння ў дзень праздніка з днём нараджэння. Жадаем вам Божага благаслаўлення, каб Бог у вашым жыцці дапамагаў вам заўсёды выконваць тыя рысы, тыя пакліканні, Якім Бог вас паклікаў, каб у вашым жыцці праяўляліся тыя прыкметы, якімі гарэла заснавальніца вашай супольнасці. Няхай рух акуляраў сапраўды дапамагае вам адкрыць Бога ў вашым жыцці і ў жыцці іншых. Са святам. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Паводле Твайго слова. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны.